Доброго ранку! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку. Сёння мы, як заўсёды, падрыхтавалі для вас шмат вясёлага і карыснага. А з чаго вы жадаеце пачаць? З вясёлага ці з карыснага? Прапаную пачаць з вясёла-карыснага. Ніхто не супраць. Спачатку давайте подзелимся з нашими гледачамі вясёлым анекдотам. Анекдоты ўсе любяць. Уявіце, вяртаюцца са школы Баба Яга і Змей Гарыныч. Баба Яга такая радасная і кажа: а я сёння 7 атрымала. А Змей Гарыныч смяецца і адказвае: а я 9, я выдатнік. Што? Як гэта можа быць? Крычыць Баба Яга. Да вельмі проста, кожная галава атрымала па тройцы. Вось я і выдатнік, адказаў ёй Змей Гарыныч. Спадабаўся анекдот? Вясёлы. Я нават уявіла, што мой клас завітаў Змей Гарыныч і бабуля Ягуля. І мне хочацца, каб канікулы хутчэй скончыліся. Я ўжо трошкі засумавала па школьным класе. Спадзяюся, што нашы гледачы таксама трошкі засумавалі па сваіх школьных сябрах, а наш анекдот іх павесяліў. Мы ж абяцалі вясёлае і карыснае. Калі мы ў добрым настроі, любая справа нам будзе па плячы. Таму часцей смейцеся і усміхайцеся. А калі хто-небудзь пасварыўся з сябрам, абавязкова зараз жа памірыцеся. Калі вы самі не можаце адважыцца, мы дапаможам. Гаварыце імя сябра, з кім трэба памірыцца, і мы яму перададзім словы прабачэння ад вас. Вядома, калі ён зараз глядзіць добраранак. Не саромцеся, гаварыце імёны сяброў. Ой, як много! Ваня, Катя, Маргарита, Артёмка, мірыцеся, мірыцеся і болей не сварыцеся. Усе пачулі? Сябры, усміхніцеся, калі ласка, і давайте разам паглядзім мультфільм. А хто з вас ведае, якое дрэва лічыцца самым старажытным на зямлі? Я ведаю пра дубы волаты Беларусі. Яны ў Белавежскай пушчы растуць. А цар дуб, які знаходзіцца недалёка ад Брэста, ужо адзначыў 850-й дзень нараджэння. Цікава! А ў іншых кутках свету ёсць свае цары дубы. Вядома, у кожнай краіне знойдуцца дрэвы, якія жывуць не адно стагоддзе і нават тысячагоддзі. О! Няўжо і ў іншых краінах ёсць такія ж дубы волаты? Не, ў розных кутках свету свае каралеўскія расліны. На іх прыязджаюць палюбавацца здалёк. А некаторыя наведвальнікі лічаць, што такія дрэвы чароўныя і могуць выканаць любое жаданне. А давайте і мы зараз пападарожнічаем і загадаем жаданні. Прапаную адправіцца ў Афрыку ці ў паўднёва-ўсходнюю Азію. Там мы можам сустрэць драконавае дрэва. Ого! А чаму дрэва мае такую назву? З-за чырвонага соку, які з'яўляецца на яго ствале. Лічаць, што гэта кроў дракона. Страшна! Калі уважліва паглядзець на такое дрэва, то можна заўважыць, што яно нагадвае гіганцкі перавернуты парасон. Побач з ім адчуваеш сябе маленькім мурашом. У вышыню такія волаты больш за 20 метраў. І я не здзіўлюся, што гэтыя дрэвы бачылі сапраўдных дыназаўраў. Усё можа быць, таму што жывуць такія расліны да 9000 гадоў. Мне здаецца, што яны абавязкова ўмеюць здзяйсняць жаданні. Хвіліначку, я зараз загадаю. А вось яшчэ адзін цуд прыроды – дрэва жыцця. Ой, а гэтаму дрэву не сумна? Яно стаіць такое адзінокае. А вось у гэтым і ёсць загадка. Гэта дрэва больш за 400 гадоў расце ў адзіноце пасярод пустыні. Вакол на сотні кіламетраў толькі пясок. Вядома, гэта чароўнае дрэва. Лічаць, што карані дрэва жыцця цягнуцца на 50 метраў углыб, каб знайсці ваду. І мясцовыя жыхары любяць дзяліцца з турыстамі мноствам легенд пра незвычайнае дрэва жыцця. А ўсім мастакам павінен спадабацца вясёлкавы эўкаліпт. Дзе ён расце? І хто расфарбаваў яму кару? Ён сам. Спачатку малады эўкаліпт мае зялёную кару, потым дрэва сталее і мяняе колер на сіні, затым на фіялетавы, а праз некаторы час з'яўляюцца бардовыя адценні. Атрымліваецца сапраўдная вясёлка.
А яшчэ усе эўкаліпты маюць неверагодны лекавы водар. Здорово! Я могу вас здзівіць яшчэ адной раслінай. Гэта вялікі баньян. Які вялікі гай, у такім вельмі лёгка згубіцца. А на самой справе гэта адно дрэва вялікага баньяну. І дзе расце такое цудадрэва? У батанічным садзе Індыі. Дрэву больш за 200 гадоў, і ў яго самая вялікая крона. Расце адно дрэва, а здаецца, што вялікі лес. Цудоўнае падарожжа ў нас атрымалася. Сябры, а я думаю, што калі паглядзець на дрэвы, што растуць у вашым двары, яны таксама будуць незвычайнымі. І праўда, у кожнага свая гісторыя. Можа, некаторыя дрэўцы вы пасадзілі разам са сваімі бацькамі? І цяпер з задавальненнем назіраеце, як яны растуць. А можа, з вашага дрэўца ў гэтым годзе можна сабраць ураджай? А хто з вас мае ўласную градку ці клумбу? Ці атрымліваецца у вас самастойна за ёй даглядаць? У мяне таксама ёсць невялікая клумба. На ёй мои любімыя кветкі. Я сама іх паліваю і час ад часу раблю цудоўныя фотаздымкі маіх кветачак. Дзяўчынкі і хлопчыкі, абавязкова дапамажыце старэйшым паліць градкі ці падмесці сцежкі. А яшчэ лепш самі прапануйце дапамогу. Так вы адчуеце сябе дарослымі і самастойнымі. А зараз я прапаную трошкі перадыхнуць і паглядзець мультфільм. А мне вельмі хочацца адправіцца ў якое-небудзь незвычайнае месца. На Марс ці на Сатурн? Не, у космас мне не хочацца. Не жадаю надоўга з роднымі раставацца. А навошта адпраўляцца куды-небудзь вельмі далёка? Каб убачыць незвычайныя пейзажы. Незвычайныя і прыгожыя месцы можна знайсці і ў Беларусі. І што ты параеш? Куды адправіцца? Давайте спачатку правяду для вас віртуальную экскурсію. О, з задавальненнем. Можна уявіць сябе чароўнымі гномамі і адправіцца на пошукі скарбаў. І дзе мы будзем іх шукаць? Напрыклад, у пячоры ў раёне горада Глыбокае. Няўжо ў Беларусі ёсць сапраўдная пячора? Ёсць. Гэтая пячора утварылася недзе 25 000 гадоў таму. Тады нашу зямлю накрыў вялізны ледавік. І гэта сапраўдная пячора, па якой можна прагуляцца? Даволі вузкая, але глыбінёй як 4-павярховы дом. Праўда, прагуляцца там могуць толькі самыя маленькія гномікі. Эх, былі б мы гномікамі, можа, на самым дне гэтай пячоры сапраўдны скарб знайшлі. А яшчэ я б запрасіў усіх праляцець над самым круглым возерам Беларусі. І дзе яно знаходзіцца? У Кобрынскім раёне. А чаму возера мае такую форму? Мясцовыя жыхары раскажуць многа версій. Ад звычайных да самых фантастычных. Прыгожа там. А самы касмічны пейзаж можна ўбачыць, калі адправішся ў Салігорск. Можа, хто-небудзь бачыў? Ці ў вашых альбомах ёсць цудоўныя фотаздымкі гэтых дзіўных пейзажаў? Адным словам, у Беларусі шмат мясцінаў, якія абавязкова трэба ўбачыць. А зараз нам проста неабходна паглядзець мультфільм. А зараз час развітвацца і дамаўляцца пра нашу наступную сустрэчу. Жадаем усім цудоўнага дня і добрага настрою. А наша сустрэча адбудзецца, як заўсёды, зранку. У нашым добраранку!